Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі зярняткі. З вами знову Смешка і час казки. Кораблик. Жук, мурашик-куранятка, мышаня і жабянятка разом на шпацыр пайшлі і да рэчкі падышлі. Жабянятка скок у рэчку, як плавец запраўскі свечкай. Даць нырца заўжды ён рады, ці дадуць сябры так рады. Плаваць не ўмеем мы, хорам кажуць так звяры. Жабянятка захіхікаў, так, што хутка гучна ікаў. Ква-ха-ха, ква-хі-хі, вы як рваныя мяхі. І чаго вы толькі варты? А сябрам тут не да жартаў. Ім агідна гэта слухаць. Трэба штосьці раіць думаць. Жук, мурашык, куранятка і малое мышанятка не раўлі, не сумавалі. Суперплан распрацавалі. Кураня знайшоў кусточак, ды сарваў з яго лісточак. Мышаня цягнуў на спіне, а дарэшка шалупінне. А мураш з травы на ўзгорку прыхапіў сюды саломку. Асцярожна, пільна, лоўка жук цягнуў сябрам вяроўку. Закіпела тут работа. Майстраваць сябрам ахвота. Шкарлупку, якой плаваць, трэ саломку мачту ўставіць, а лісточак ветраць спрытна прывязаць вяроўкай шчыльна. Вось караблік выйшаў новы. Усіх на борт ён узяць гатовы. Жук, мурашык, куранятка і малое мышанятка у рэчку карабель штурхнулі. І паплылі, нібыта куляй. Наўздагон з вады глядзіць жабянятка і бурчыць. Як цяпер ты іх дагоніш? Ды сяброў такіх дзе знойдзеш? Крыўдзіў я сяброў дарэмна. Будзе мне урок, напэўна. Канец. І гэта былі казачкі. Казачкі з Альтаночкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!